Я прыйшоў са школы дадому. Мы з братам глядзелі тэлевізар. Пастукалі ў дзверы, і мама адкрыла. Гэта былі следчыя. Яны былі апранутыя ў бронекамізэлькі. І са зброяй чалавек 5. У іх былі балаклавы чорнага і зялёнага колераў. А адзін з іх быў з алюмініевым шчытом, каб абараняцца ад зброі. Да гэтага мама казала, што нешта не так. І яна нервавалася. Але пусціла іх. Яны пачалі глядзець ва ўсіх скрынях. Пыталіся пра дроны. Мама казала, што ў нас нічога няма. А я як быццам у зямлю рос. Самае страшнае, што таты дома яшчэ не было. Пасля ператрус мама патэлефанавала бабулі і распавяла ўсё. А та сказала, што можа быць праслухоўка. Праз 2 дні да нас пастукаліся і сказалі, што тут небяспечна. Але мы нікуды не паехалі. А потым і маму забралі. На наступны дзень мы пайшлі з братам у школу, потым сабралі першую перадачу маме і тату. У 2021 годзе да мяне звярнуліся бацькі аднаго дзіцёнка і сказалі, што дзіцяці было 5 год, і сказалі, што ён вельмі нетыпова сябе паводзіць, што яго запавольваная такая мова, што ён не можа нармальна думкі фармуляваць, што ён проста невыносны. І кажуць, не магла бы ты паглядзець дзіцё. Я, ведаеце, такая, працуючы в хоспісе, з цяжка хворымі дзецьмі, пры мне дзеці паміралі, і я так сабе думаю, я з такімі дзецьмі працавала, то што з нармальнымі не справлюсь. І я кажу, калі ласка, прыводзьце, окей, канешне, пагляжу. І я памятаю і думаю, што буду все жыццё памятаць эту карціну. Я сижу в сваім кабінеце, адчыняюцца дзверы, забегае ты малы і кажа, а ты ведаеш, дзе моя мама? Моя мама в турме. І акурат яго гэтае слово, гэтага першага дзіцёнка, яны леглі в аснову назвы кніжкі. Я будаваў лего. Хтосьці пачаў моцна стукаць, а гэта быў вечар. Мы спалохаліся, што нам выб'юць дзверы. Мама падышла і адкрыла. А яны залетели, стали моцна кричать. Там было 8 человек. Один з камеры всю кватэру нашу засняў. Яны сказали ей хутка збірацца, ехаць з імі. Я скапіл яе, а яны нарвалі мяне ад яе. Калі маму забралі, тата сказаў хутка пра нас. І мы з'ехалі да бабулі. І тады мы сталі ўсім казаць. Моя мама у турме. Просто няма практыкі, як працаваць з дзецьмі, якія маюць бацькоў, якія невінавата адбываюць пакаранне. Практыка для псіхолагаў з дзецьмі, якія маюць бацькоў і яны сядзяць за правапарушэнні справядліва, такая практыка ёсць, але яна прынцыпова не сходзіцца, таму што палітвязні сядзяць невінаватыя. І это прынцыповы момант. І дзеці все разумеюць, што бацькі сядзяць ні за што, бацькі сядзяць за пазіцыю, яны так в кніжцы і гаварылі, яны кажуць простымі словамі, таму што мае бацькі хадзілі на маршы. Таму Лукашенко іх пасадзіў в турму. І з такога крока, з такога першага пачалася моя праца з дзецьмі палітвязнямі. Я была дуже саманадзейная, магу сказаць шчыра, дуже саманадзейная в сваёй практыцы. Аказалася, што я мала што ведаю, але крок за крокам я пачала записваць гісторыі дзяцей. І моя мама ў турме. І мне я бясконца шкада, калі бы я могла замяніцца з ёй. Я не ведаю, навошта яна там, бо яна нічога дрэннага не зрабіла. Я дакладна ведаю, што моя мама добрая. Я трапіла ў бальніцу, калі забралі мою маму, і
нельга было плакать, бо я б задохнулася. Я скажу, куды нельга ехать, калі вы не хочаце, як моя мама, быць у турме. У Беларусь. Я доўга думала, якім чынам вот усе тыя ўспаміны дзяцей, якія ёсць, як можна выцягнуць. І я выбрала метод казкатэрапіі. У меня там вот есть кабинет, там много всяких там цацок, это все. Мы просто гуляем, прогуливаем это все. И мы проигрывали это все. И сказкотерапия – это вельми классный метод для того, как дзіцё, яно структурировало, да, усе тыя травматычныя моманты, показала, рассказала, прожило и асэнсавала дзіцё, вот усё тое, што з ім здарылася. Калі казаць пра мары, ну, это таксама такі падыход, каб дзіцё яно магло на нешта арыентавацца. Это мой любимый, вот з кніжкі любимый раздзел пра мары. Ну і сны – это нармальны падыход тэрапеўта, калі ён разумее пра сны, як працуе мозг, што там дзіця пераварвае. Вот, таму это, ну, 3 такіх методыкі, якія, да, я выкарыстоўвала. А я прысніў, што будаваў для таты дом. Дом быў двухпавярховы. На самым версе была спальня. А ў спальні той было яшчэ медзведзяня. Яно будзе ахоўваць дом, пакуль тата ў турме. І здарылася дрэнная навіна. Мы чакалі тату і паехалі ў падарожжа. А там была прорва. І мы беглі, нам было вельмі страшна. За намі гналіся чорныя дзядзькі. Мы лезлі па трубе, у нас заканчваліся сілы. І майго брата злавілі гэтыя чорныя. А я стаў кідаць усе камяні. Забег на дах і стаў моцна крычаць, каб яны спалохаліся. Я не хацеў учыняць злачынства. Я вельмі не хацеў забіваць іх. Потым мой брат вырваўся, і мы пабеглі ў хату. Мы зачыніліся там і схаваліся ў шафу, каб нас не было чуваць нікому. І ў думках я вельмі прасіў, каб тата хутчэй вярнуўся з турмы. Играю роль парня, у которого оба родителя в тюрьме, да, и они с братом остались одни. Знаете, на сцене с таким надо не справляться, такое надо скорее прочувствовать и пережить, и самое главное, логично показать это все. Вот, так что, ну, да. А в жизни, не знаю, человек может адаптироваться ко всему. Сейчас я живу вполне себе счастливую жизнь в Литве, у меня есть друзья, у меня есть девушка, уже есть работа. Я не дуже тут оптимістична, тому що еміграція – це доволі травматичний досвід. Я пам'ятаю вот випадок, коли моя дочка летом 21-го года мы шли по Вильне, и она мне каже: ну, мама, это ты во всем виноватая. Ты ходила на свої мітинги, і зараз ми вимушені жити у іншій країні. Дзецям, яны мало хто з іх марыў альбо марыць переехаць, ну, там, умоўна, в Америку, да? Я не сустрэла ні аднаго дзіцёнка, які б хацеў переехаць в эміграцыю. Яны переехалі вымушана. Дзецям вельмі складана влівацца в грамадства, нават в літоўскае і в польскае, дзе падаецца, ну, мы как бы вельмі дуже культурна, мы не так адрозніваемся, як, напрыклад, ну, галандскае грамадства альбо нямецкае грамадства. Але дзецям вельмі непроста. Просто мы мало звяртаем на это ўвагі. Таму для мяне, маім, вот, працуючы з дзецьмі палітвязняў, эміграцыя для іх – это другі траўматычны досвед. Сёння мы ўбачылі 6 нашых падлеткаў, некаторыя вельмі дарослыя, некаторым уже 18 гадоў ёсць, некаторым 12-13 гадоў. І усе гэтыя, наогул гэта акторская школа фарміравалася для таго, каб дзеці беларусы, апынуўшыся ў дадзеных умовах, знайшлі адзін аднога. На самой справе гэта потом узнік такой тэатр, спектаклі, вось гэтыя тэмы. А на самой справе самае важнае было, каб яны знайшлі адзін аднога, а потом яны апынуліся такімі таленавітымі, што не было магчымасці ўжо не рабіць нейкія класныя рэчы. Вось. І так, у нас ёсць нават нашай акторскай школе некаторыя асабістыя гісторыі, якія таксама звязаны з рэпрэсаваннем бацькоў.
і якім павінна была вельмі хутка выязджаць з краіны. Яны бачылі нейкія нават не бачылі, а удзельнічалі ў некаторых гісторыях, калі да іх прыходзілі. До многих из нас приходили с обысками, многих из нас, ну, как минимум, родителей забирали. Вот. В Беларуси у меня остался мой отчим, который, я бы сказал, вырастил из меня человека. Да, он в тюрьме. Его забрали в 21 году. Вот. Приписали ему статью за хранение наркотиков. И все, на 6 лет упрятали. Калі моя мама была ў турме, яна думала, як хутчэй выйсці. Яна мне гэта распавядала. Яна мяне так абняла, што ледзь не задушыла. Я нават спалохалася. Яшчэ, калі моя мама была ў турме, яна вельмі сумавала па мне. А я злавалася на ўвесь свет. Я крычала на ўвесь свет. І на маму, калі яна вярнулася. Раней я не была крыклівай. Цяпер я рэдка крычу. Моя злосць сышла. Я хочу казаць усім, у каго бацькі яшчэ ў турме. Гэта забудзецца, і мы зноў будзем вясёлымі. І апошні час мы мелі на тэрыторыі сучаснай Европы людзей, якія былі невінаватыя за кратамі масава. Это быў ГУЛАГ за савецкім часам, ці канцлагеры, калі была фашысцкая Германія. Мне вельмі важна было паказаць, што нам важно не прыгарнуць старонку, таму што это ўжо было в нашай гісторыі. Таму там апісаныя гісторыі беларускіх сямей, жонак і дзяцей тых вязняў, здраднікаў радзімы, якіх ссылалі в лагеры в Алжир. Это было для мяне вельмі важна паказаць эту паралельнасць, што гісторыя паўтараецца. Калі я 5-й раніцы пачула званок, я адразу зразумела, што гэта па мяне. Двое вайскоўцаў, прыдзеіўшы ордэр на мой арышт, паведамілі, што дзяцей забіраюць у дзіцячы дом. Потым адзін з іх падышоў да ложка, дзе спалі дзеці, і стаў зрываць са сцяны кілімкі. Няма нічога страшней за гору маці, якую пазбавілі дзіцяці. Да адной з жанчын прыйшлі ўначы. Яна вырашыла не пакідаць сына і, сабраўшы валізкі для сябе і для дзіцяці, яна спадзявалася, што яны будуць разам. Але калі потым у турме у яе адабралі сына, гэта жанчына пераблытала валізкі, потым у камеры яна перабірала дзіцячыя рэчы і плакала. У горы гэта жанчына страціла розум, а хлопчык памёр у турме. Сука, что стали? Вагоны! Дорогая мамочка, пишу тебе письмо. Захворела тетка Шарлотта. Вучуся я не вельмі добра, хотя и стараюсь. Тут малюю тебе картинку. Моцно целую 10 раз в 10 степени. Ерта, П.С. Як ты думаешь, тата помер ці не? Дорогая мама, усяго 7 дзён таму споўнілася мне 15 гадоў. Ужо 15. Нават і не верыцца. Вядома, гэты дзень нічым не адрозніваецца ад іншых і быў падобны на ўсе астатнія. Увечары, калі легла спаць, я плакала. Я не ведаю, чаму. Мамочка, якая ты цяпер стала? Старенькая, напэўна. Я ўжо не ўяўляю цябе, ужо забылася.
Я ж тоді була зовсім маленькая. Усього 7 гадоў было. А зараз уже 15. Мам, ведаеш, я уже не уяўляю, як гэта жыць з мамай. Добрый день, дорогая мамочка. Чему ты мне не пишешь письма? Мамашка, ти не ведаєш, де тата? Мамочка, я вельми довго хворела стригучим лишайом. Мамочка, я живой и здоровый. Мамашка, ти писала, що у тебе нема папери. Я тобі нашлю. Мамочка, я с тобой вельми сумую. Больш писати нема чого. Больше писать нема чого. Больше писать нема чего. Сьогоднішні діти яны мають гаджети, яны мають інтернет, яны могуць атрымаць інфармацыю, дзе іх мама і тата. І от мне адзін дзіцёнак кажа, 10 год яму, і ён кажа, ну яны ад мяне бацькі хаваюць інфармацыю, яны думаю, мама хавае ад мяне інфармацыю, яна думае, што я не ведаю, дзе тата. А я на весне все прочытаў. Адчыніў лінк, перайшоў на ОНТ і пабачыў тату, як яго судзяць. Вот, таму не трэба думаць, што дзеці не ведаюць. Магчыма, дзеці сказаць не могуць, але яны все адчуваюць. І самае кепскае, што можна прыдумаць, это хаваць ад дзяцей інфармацыю. Тады яны яшчэ больш нервуюцца, тады яны разумеюць, што мама нервовая, мама нешта ад мяне хавае, і это падвоеная нагрузка на дзіцячую псіхіку. Дзецям трэба казаць, і вот там ёсць адзін раздзел, ці трэба гаварыць дзецям пра палітыку. Маё асабістае меркаванне, да, трэба гаварыць. Я мару про Майнкрафт, как побудовать супергород, где был бы безмежный интернет, и дети не забаранялі бы ім карыстацца. Яшчэ хочу быць заўсёды вясёлым. Яшчэ хочу шароўны пульт, каб я мог выключыць гук жахлівым людзям. Тады б я просто выключыў усіх гэтых лукашэнак. Яшчэ я мару, каб зноў пабываць у Беларусі і убачыць свой стары пакой і бабулю з дзядулей. А я мару, каб жыццё было справядлівым. І каб паміж людзьмі заўсёды быў мір і згода. І, канешне, вярнуцца ў Менск. А яшчэ мне патрэбны дрон, каб я на ім мог ганяць у Беларусь і глядзець, як там справы. Пакуль я не магу вярнуцца. Я мару, каб жыццё было справядлівым. Сегодня я видел это первый раз. Это было трудно смотреть иногда, зная все истории, зная еще очень много других историй, через что люди переходили. Так что это для меня было довольно сильное впечатление. Слухайте, цудоўны спектакль быў. Я, ў прынцыпе, чакала чагосьці такога, але гэта тыя гісторыі, што трэба паўтараць і паўтараць. Ну гэта ж смешна. Пры Сталіне гэта было, зараз гэта ёсць. Ну калісьці гэта скончыцца ці не? Было ўвогуле вельмі цікава, і гэта вельмі адрозніваецца ад маёй дзённай руціны, бо гэта таксама прыносіць нейкія такія ўспаміны аб Беларусі розныя. І было вельмі спадабалася. Канечне, цяжка сказаць, што спадабалася, але здаецца вельмі реалістычна і вельмі прыхожыя аналогии были. Люди до сих пор приходят на наши мероприятия, это хорошо видеть, то, что полный зал людей был сегодня. И я думаю, люди все равно имеют интерес знать, что все-таки все еще происходит в Беларуси и что происходило. Сейчас про Беларусь больше людей знают, чем раньше. За последние 5 лет вырос у людей интерес к Беларуси, они знают, что такое Беларусь. Знаете, в голландском языке обычно писали раньше «Витрусланд», теперь это больше переходит на Беларусь, и люди понимают, о чем речь, и люди понимают, в чем проблема. Я бы, конечно, хотел вернуться в Беларусь, но тут уже в Литве, то бишь, слишком много людей, с которыми я близок, которые считают близким меня, чтобы я куда-то уезжал. Так что, да, скорее всего, я останусь в Литве. Беларусь для меня навсегда останется местом, которое меня вырастило, но вернуться, к сожалению, я туда уже не смогу.